Так, ну што, мы, здаецца, пачалі. Сябры, хто далучыўся да стрыму, калі ласка, напішыце, як чуваць мяне. Зараз я сам сябе паслухаю. І будзем пачынаць. Так, ну што, мы, здаецца, пачалі. Всё, я сябе цудоўна чую. Усё ў парадзе, сябры. Добрый дзень усім. Рады вас усіх, хто зараз глядзіць, нешматлікія праглядчыкі пакуль што вітаць на стрыме. Сёння у нас две тэмы галоўныя, ну а перад гэтым мы, як звычайна, разбярем навіны, якія вы маглі прапусціць, аглядзім сітуацыю ў Іране, ну і ў прамежку між блокамі буду адказваць на вашыя пытанні. Сябры, калі ласка, хто ўжо далучыўся да стрыму, не забудзьцеся скінуць спасылку ці параіць свайму сябру, таварышу, знаёмаму, калегі на працы, для того, каб нашае слово пачулі як болей людзей. Вось. Але калі вы Беларусі, рабіце гэта, калі ласка, з асцярожнасцю, таму што ехаць вам на суткі за мой стрым абсалютна не абавязкова. Таксама працуе чацік, у чаціку, сябры, пішыце пытанні, удакладненні, што каму не зразумела, каму трэба, не ведаю, нейкія удакладненні адносна таго, што кажу, ці проста хочаце пацікавіцца маё меркаванне па тым ці іншым пытанні. Ну што, будзем пачынаць. Спачатку навіны, якія вы маглі прапусціць. Украінскі асінт паведамляе, што ў Беларусі зноўку зарабілі рэтрансляторы для расійскіх беспілотнікаў шахедаў. Зарабілі яны ў Гомельскай вобласці. Што затым рабіць, пакуль не зразумела. 1 ліпеня прадстаўнік па абароне і нацыянальнай бяспецы аб'яднанага пераходнага кабінета Вадзім Кабанчук сказаў, што гэтыя рэтрансляторы ўжо знішчаныя. Таксама было ускоснае пацверджанне гэтаму. МТС размясціў тэндэр на набыццё новых вышак для рэтрансляцыі сігналу. Так што, хутчэй за ўсё, Вадзім Кабанчук сказаў даставерную інфармацыю. Аднак, відаць, я так меркую, што Лукашенко проста паддаўся ціску зноў жа, працягваючы гульняць ролю саюзніка расійскага, вырашыў паставіць гэтыя рэтрансляторы ізноў. Ну, значыцца, хутчэй за ўсё, мой прагноз, яны будуць і знішчаны ізноў у другі раз. 14 жніўня ў паветранай прасторы Латвіі знішчальнікі саюзнікаў па НАТО збілі беспілотнік. Пра гэта паведамляюць узброеныя сілы краіны. Перад правядзеннем аперацыі на ўсходзе Латвіі была абвешчаная паветраная трывога. У 4 самакіраваннях, ну, так называюцца там раёны, як нашы раёны, дзейнічаў аранжавы ўзровень небяспекі, жыхароў заклікалі неадкладна схавацца ў укрыццях. І ў Фінляндіі ў той жа час часова быў абмежаваны авіяцыйны і марскі рух ва ўсходняй частцы Фінскага заліва. То пабачыце, краіны НАТО пачынаюць, асабліва ўсходні фланг, усё больш сур'ёзна падыходзіць да гэтага пытання. Паднялі вынішчальнікі дзеля некалькіх дронаў, якія там каштуюць, можа, капейкі нейкія, да, там з палак і з паперы злепленыя, груба кажучы, паднялі цэлыя вынішчальнікі натаўскія. Гэта добра, што чуллівасць, чуваюць, што у бадзёрым рэсурсным стане знаходзіцца ўсходні фланг НАТО. Гэта добра, няхай адсочваюць. Вітаем гэта. Польшча і Украіна фіналізуюць дамову што да набыцця знішчальнікаў. Польшча і Украіна наблізіліся да завяршэння перамоваў адносна перадачы украінскім паветраным сілам польскіх знішчальнікаў МіГ-29. У абмен Варшава мусіць атрымаць вялікую колькасць украінскіх беспілотнікаў розных тыпаў, а таксама доступ да украінскіх тэхналогій і вопыту баявога іх прымянення. Польскі бок яшчэ на пачатку года разлічваў абмяняць самалёты на супрацоўніцтва з Украінай у сферы беспілотнікаў, але не задалося. Не дамовіліся, перамовы зайшлі ў тупік. Прапаганда, што расійская, што беларуская, вельмі радавалася з гэтай нагоды. Ура! Сруцца, лаюцца, цудоўна. Все, Польша сливает Украину, ніхто нічога не дасть Зеленскому. Там в 100 раз завели шарманку, што Зеленского зливаюць, Украину зливаюць. Ну, аднак, пра пачатак скандалу яны паведамілі, а пра канец, як звычайна, не. Ну, вось этому скандалу, відаць, канец. Дамовіліся такі, дзякуй Богу. Як сцвярджаюць крыніцы польскага выдання, газета «Віртуальна», пасля працяглага застою адбыўся прарыў у перамовах, і бакі зараз ужо фіналізуюць дамоўленасць. Украіне даюць МіГ-29, а наўзамен Польша атрымоўвае значную колькасць беспілотнікаў.
і розных украінскіх ноу-хау па іх прымяненні на полі боя. І паведамляецца, што мігі ўжо выправяцца ва ўкраіну над бліжэйшымі тыднямі. Урад Манголіі заявіў аб скарачэнні паставак нафтапрадуктаў з Расіі на тле сталых украінскіх атак. І Манголіі таксама замаячыў паліўны крызіс. На афіцыйным сайце мангольскага ўраду адзначаецца, што напярэдадні зімы ўжо прадпісана адпаведным профільным міністэрствам распрацаваць каротка-, сярэдня- і доўгатэрміновыя планы аб альтэрнатыўных пастаўках нафтапрадуктаў. Апроч таго, урад вырашыў паскорыць будаўніцтва свайго ўласнага нафтаперапрацоўчага завода. Хацелі ўвесці ў эксплуатацыю ў 28 годзе, зараз вядуць у 27. Прэм'ер-міністр Манголіі Ням Асарын Учрал сказаў: Манголія ўзмоцніць разведку і здабычу ў нафтавым сектары. У рамках палітыкі скарачэння залежнасці ад імпарту нафтавая прамысловасць будзе цалкам кантралявацца прэм'ер-міністрам. Прывітанне ўсім, хто за цяснейшы саюз з Расіяй, за эканамічную супрацу, хто любіць паўтараць, што да нашу ж прадукцыю больш нідзе не возьмуць, поэтому нам трэба абавязкова сябраваць з Расіяй, бо мы больш нікому не патрэбныя. Дарэчы, цалкам прарасійскі наратыў. Вось вам, калі ласка, Манголія улезла ў залежнасць ад Расіі, а зараз у Расіі праблемы, і гэтыя праблемы сталі мангольскімі праблемамі таксама. Далей. Расія тайна арганізавала ў Каспійскім моры новы лагістычны маршрут для забеспячэння рэжыму аятол. Аб гэтым паведаміў The Telegraph. Гэты калідор атрымаў неафіцыйную назву Каспійскі экспрэс, і ён дазваляе Маскве забяспечваць Тэгеран узбраеннямі ў абыход марской блакады ў Персідскім заліве. Такім жа чынам Масква супорціла Асада падчас вайны ў Сірыі. Калі памятаеце, якраз на пазамінулым тыдні я паведамляў, што Украіна нанесла удар па іранскіх караблях, якраз там у Каспійскім моры. Так, на гэтым з блокам навінаў у нас все. 6 чалавек нас глядзіць. Далей у нас ідзе Іран. Так, СВ 3163 піша: Вітаю, оф-топ, а на Патрыёне ёсць агульны чацік які-небудзь? Вось як задаць якое-небудзь пытанне шырокай аўдыторыі? Якой шырокай? Для пытання шырокай аўдыторыі вось тут ёсць чацік на Ютубе, куды і прыходзіце. На Патрыёне там, мусіць, будзе не вельмі шырокай аўдыторыі. Я так разумею, ты хочаш звярнуцца менавіта да людзей, якія мяне слухаюць, прыходзяць, падтрымліваюць. Найлепшым чынам это будзе зрабіць, конечно, вось в гэтым чаціку на стрыме. Працягвае ён жа прыклад. Глядзеў фільм на белмове амерыканскі. Шукаю, што за перакладчык. Пераклад аднагалосы. Трэморс 1990. Я могу написать это пытанне. Слушайте, напишите в трэце. Если вы хотите прям широкой аудитории для мэтаў даведкі, напишите в трэце, и магия трэца спрацуе. Трэц, Facebook — это идеальное место для задачи таких пытанняў. Вось. Добра, ад фільмаў з беларускай гучкай перайдзем да сітуацыі ў Іране. 12 ці 13 жніўня Іран атакаваў 2 танкеры нацыянальнай нафтавай кампаніі Абу-Дабі, якія належаць арабскім эміратам. 15 жніўня Еўрапейскі саюз паведаміў, што Албанія, Боснія і Герцегавіна, Ліхтэнштэйн, Ісландыя, Нарвегія і Украіна далучыліся да рашэння Савета ЕС ад 24 ліпеня аб увядзенні новых санкцый да іранскага рэжыму. Дробязь, як той казаў, але прыемна. Далей самая весёлая заява, конечно. Трамп заявіў, што далучыць Армузскі праліў да ЗША, аб'явіць яго сваёй уласнасцю, амерыканскай. Але толькі пасля перамогі над Іранам, які, па словах Трампа, ужо неаднаразова яны перамаглі. Дональд Трамп заявіў, што пасля завяршэння вайны супраць Ірана абвесціць Армузскі праліў стратэгічна важны марскі шлях амерыканскай тэрыторыі. Аб гэтым паведамляе Reuters. Засталося ўсяго нічога, гэта перамагчы Іран. Поспехам. У Армузскім праліве ля вострава Кешм адбыўся маштабны разліў нафты. Ёсць пагроза экалагічнай катастрофы. Гэта стала вынікам удараў іранскага рэжыма па танкерах, якія там праходзяць.
Далей, у сваю чаргу, ізраільцяне нанеслі удары ў суботу, то бок сёння, па Хезбале у Ліване, у раёнах Набаці і Ансар. А таксама у Бейруце. Паведамляецца, што забіта 7 чалавек. Вось, то бок уцюжаць яны гэтую Хезбалу, но пакуль што не вельмі вялікі гэтага вынік. А што да выніку аперацыі Epic Fury, то ўвогуле ён пакуль што сумнівны. То бок першую гэту атаку іранскі рэжым вытрымаў. Ліквідавана была шмат каго, але, як бачым, гэтага недастаткова. Яны вычарпалі значны адсотак, амерыканцы мае на ўвазе, сваіх ракет і вырашылі так з гэтым раздзелацца дыстанцыйна, не ўлазячы, але з Іранам так не атрымалася. Не разлічылі сілы, не было плана Б. На жаль, бачым не вельмі паспяховую аперацыю ЗША, але ўсё ж такі працягваю спадзявацца, што у амерыканскае кіраўніцтва хопіць мудрасці гэтае пытанне даціснуць. Зразумець, у рэшце рэшт, што Іран гэта не тая, дакладней, іранскі рэжым і аятолы гэта не тыя людзі, з якімі можна весці перамовы, заключаць здзелкі, дамаўляцца. Трамп напроч забыў, што это не людзі-камерсанты такія, як ён, гэта не сумленныя людзі, гэта людзі, для якіх ён апрыёры вораг, а не аб'ект дыялогу. Ён вораг, а не партнёр на перамовах, разумееце. І Трамп гэтага не разумее, на жаль, а людзі, якія ёсць у ягоным атачэнні, з нейкай прычыны не могуць яго гэтым пераканаць. Пакуль што так, а пакутуе ў выніку іранскі народ, там працягваюць аддаваць смерці дэманстрантаў, якія пратэставалі ў студзені 26-го года. Вось, што там у нас па Іране ўсё зараз. Піша дзяк, так, у чаціку пакуль нічога. Ну што, зараз пагаворым пра новыя метады, дакладней, не столькі новыя метады то старыя, а хутчэй пра новую інфармацыю аб дзеяннях цемрашальскага інтэрнацыяналу на тэрыторыі Еўропы, а менавіта аб эпізодах гібриднай вайны. На гэты раз, як яно было ў Малдове падчас нядаўніх прэзідэнцкіх выбараў. The New York Times апублікавала падрабязнае расследаванне аб умяшальніцтве Расіі ва ўнутраную палітыку Малдовы. Напрыканцы 25-го года Владзімір Пуцін на закрытым брыфінгу з ваеннымі камандзірамі акрэсліў мэту Крамля на 26 год. Развал НАТО і ЕС знутры. У прыярытэтах Крамля, вядома, на першым месцы Украіна, а на другім месцы Малдова. Зараз пра метады, якімі яны ўзяліся гэтую мэту рэалізоўваць. Улетку 25-го года Расія арганізавала лагер на курорце ў заходняй Сербіі. Яго замаскіравалі пад аздараўленчую установу з назвай «Relax and have fun». Так што глядзіце, сябры, калі вас паклічуць у гатэль з такой назвай, не пагаджайцеся. Удзельнікам, большасць з якіх былі малдаванамі, аплацілі па $400 за 3-дзённы альбо 4-дзённы курс. У лагеры гэтым людзей вучылі прарываць міліцэйскія кардоны, падпальваць будынкі і абыходзіцца са штурмавымі вінтоўкамі. Куратарамі лагера, вядома, былі афіцэры ГРУ. І такі ж самы лагер дзейнічаў яшчэ пад Масквой. Там было блізу 100 маладых малдаван. Іх вучылі вырабляць самаробную выбухоўку, кіраваць дронамі з спецыяльнымі мацаваннямі для скіду боепрыпасаў. Ну і ў кастрычніку 24-го года 3 удзельнікаў аднаго з гэтых лагераў затрымалі на мяжы з Малдовай. У іх выявілі кампаненты для дронаў, прызначаных для скідання гранат, а таксама метадычку пад назвай «Руская кухня. Азбука домашняга тэрарызма» на расійскай мове. Я думаю, добра бачыце, сілавыя структуры Малдовы пачалі працаваць на папярэджанне. Малайцы. Ёсць, значыцца, досвед і ёсць палітычная воля. Паралельна Крэмль прафінансаваў шырокую схему подкупу выбаршчыкаў. І курыраваў гэтую схему ізраільска-малдоўскі алігарх Ілан Шор, які зараз хаваецца ў Расіі. З той бок бачым тая самая схема, тыя самыя накірункі працы, што і з заходнімі краінамі. Подкуп бізнэсоўцаў і праца праз бізнэсоўцаў, як праз свае рычагі ўплыву, праз каналы ўплыву. За імі
за бізнесоўцамі ў параўнанні з дзяржчыноўнікамі меншы кантроль, яны як бы свабодныя асобы, могуць перасоўвацца куды хочуць, хочаш туды паехаў, хочаш сюды паехаў, не абавязаны амаль нікому справаздачыцца за свае нейкія бізнес-справы, хіба што толькі падатковай. І ў капіталаў заўсёды ёсць большая свабода руху, чым у канкрэтнага чалавека, асабліва калі ён дзяржчыноўнік. Адпаведна, калі Расія хоча зайсці ў нейкую краіну са сваім уплывам, адразу пачынаецца праца з бізнесоўцамі. Это паўсюль такая сітуацыя была і ёсць яшчэ у ФРГ. Працавалі такім самым чынам КДБшнікі. Вось. Паводле дадзеных заходняй выведкі, Шор падпарадкоўваецца Сергею Кірыенку. Гэта адзін з ідэолагаў рускага міра, метадолаг, дарэчы, адзін з прыбліжаных Пуціна. Кіраўнік Расатама быў у свой час. Уцечка дакументаў фінансавай кампаніі Шора, якія прагледзелі New York Times, паказвае, што да аперацыі было прыцягнута блізу 150 тысяч малдаван. Увидите, колькі они там знайшлі здраднікаў, людзей, якія хочуць падзарабіць за кошт пераўтварэння сваёй краіны ў расійскую калонію. Удзельнікаў для каардынацыі гэта ўсё стварылі 240 тэлеграм-ботаў. Удзельнікаў усяго варушняка, так бы мовіць, падзялілі на некалькі ўзроўняў. Сімпатыкі, актывісты 35 тысяч і 1 і 2 тысячи лакальных менеджераў. А атрымоўваюцца астатнія 115 тысяч, 114, это сімпатыкі, так? Толькі за 4 месяцы да рэферэндуму аб вступленні ў ЕС у 2024 годзе праз гэтую сетку выплацілі амаль $20 мільёнаў 30 тысячам актывістаў. То бок, глядзіце, як цікава, як шмат гэта гаворыць аб светапоглядзе вось гэтых рускамірных кіраўнікоў і чыноўнікаў крэмлёўскіх. Яны ўспрымаюць грамадства як машыну, якой можна кіраваць. Так, мы тут чик-чик-чик. Дарэчы, адчуваецца рука метадолага Кірыенка. Я калі быў на гульні Мацкевіча, не хачу нічога кепскага пра Мацкевіча сказаць, у іх там ось таксама гэты вайб сацыяльнай інжынерыі прысутнічае. Ось это вот падзяліць, так, это такія, это такія, это такія. Мы іх зараз падзелім на сегменты, і кожным будзе маніпуляваць у неабходную хвіліну, дзёргаць за нітачкі, яны будуць рабіць тое, што нам патрэбна, і такім чынам мы з грамадства вылепім паступова тое, што хочам бачыць. Цікава, да, то бок. І ў Крэмлі таксама ось сквітнее такі светапогляд. Яны ўспрымаюць грамадства як такі механізм, які проста трэба адладзіць належным чынам, і ён будзе рабіць тое, што патрэбна табе. Проста трэба ведаць тэхналогію, і вот эти вот сімпатікі, актывісты, менеджеры будуць выконваць кожную твою ролю, а ты будзеш мець профіт, здымаць вяршкі з гэтага. Бачыце? То бок, это настолькі антыгуманістычны погляд, настолькі супярэчыць увогуле заходнім каштоўнасцям, тым не менш, так яны працуюць і часам здабываюцца поспеху. Зараз пра ролю духавенства. З лета 24 года сотні праваслаўных святароў ездзілі ў паломніцтвы ў Расію. Там яны падпісвалі кантракты і атрымоўвалі дэбітовыя карткі расійскага Промсвязьбанка, якія звязаны шчыльна з Мінабароны РФ. У дакументах святары фігуравалі як работнікі арганізацыі Еўразія, Совет, якой таксама, ураду якой таксама ўваходзіць Шор, за прыблізна $1000, это за столькі яны прадаліся, прыкіньце, святары мусілі заклікаць прыхаджан галасаваць супраць уступлення Малдовы ў ЕС. Вось, это РПЦ, канешне, мае сур'ёзны ўплыў, як раней на постсавецкай прасторы. Захавалася это зноў жа яшчэ з савецкага часу. Хаця, што казаць, можна яшчэ далей сягнуць. Расія ўвогуле застаецца верная сябе яшчэ з 16 стагоддзя. То бок, як тады папы былі агентамі уплыву цара і маскоўскай дзяржавай, так і сёння яны застаюцца імі. Па сённяшні дзень нічога не змянілася ў гэтым плане. Я вам кажу як вернік, хрысціянін, што РПЦ нічога агульнага з хрысціянствам не мае. Ні ў сваём
модус вівенді, ні в модус аперанді, ні у тих каштоўнасцях, якія яны прасоўваюць, падаюць пад соусам хрысціянства. То бок РПЦ для мяне і для мноства іншых хрысціян гэта проста палітычнае крыло Мінабароны РФ. Ні болей, ні меней. Ну і вось у дзень выбараў Расія паспрабавала адначасова задзейнічаць усе падрыхтаваныя інструменты. Навучаныя ў Сербіі баевікі з жоўта-сінімі павязкамі мімікрыравалі пад украінцаў, так? Рыхтаваліся наладзіць беспарадкі ў Кішынёве. Некаторыя з іх мелі пры сябе запальныя сувязі. Ну і паралельна хакеры атакавалі Цэнтральную выбарчую камісію Малдовы. Але малдоўскія ўлады праявілі прынцыповасць, праявілі палітычную волю і кампетэнтнасць, прафесіяналізм, правялі сотні обшукаў, затрыманняў сярод удзельнікаў лагераў і тых, хто атрымоўваў выплаты ад Шора. Кіберспецыялісты таксама адбілі хакерскую атаку пры дапамозе краінаў ЕС. Ну і, як вы памятаеце, у выніку перамагла Майя Санду і яе ліберал-дэмакратычная партыя. Дзякуй Богу і дзякуй мудрасці малдоўскага народу. Зараз тыя краіны, якія я называю Цемрашальскі інтэрнацыянал, уводзіцца пакрысе такая абрэвіатура CRINC. China, Russia, Iran, North Korea. CRINC, то бок так і хочацца прачытаць крынж, краіны крынж. Ну, па аналогіі вы разумееце, да? BRICS, MINT там еще есть. Ну, самая вядомая такая абрэвіатура это BRICS. Ну, вось мэта гэтага саюзу CRINC не перамагчы захад, не заваяваць яго весь, бо яны разумеюць, што ані вайсковым шляхам, ані нейкім іншым, у них гэта зрабіць прынамсі на каротка і на сярэднетэрміновым трэку не атрымаецца. У іх мэта заслабленне захаду праз ягоны раскол і сеянне ў ім шэрагу самых розных канфліктаў на розных узроўнях. Яны хочуць таксама перарабіць сістэму міжнародных адносінаў на сваю карысць, каб яны маглі рабіць усё, што ім патрэбна, і іх ніхто за гэта не спытваў. Расія неспынна рухаецца на захад, сябры. І тое, што вось мы бачым і украінскі кейс, і Малдова, і прысутнасць Расіі, рускага міру ў Беларусі, у гэтым геапалітычная сутнасць Расіі і ейная гістарычная місія. Неспынна прасоўваць экспансію на захад, экспартаваць як далей на захад сваю мадэль кіравання, неафеадальную, карупцыйную, заснаваную не на інстытутах, а на асабістай лаяльнасці. І працуе гэта як вірус. У віруса таксама адзіная мэта існавання гэта рэпліцыраваць сябе, рабіць копіі сябе болей, заражаць як мага большую плошчу, большую колькасць клетак арганізма. І нават калі арганізм у выніку гэтага памрэ, пляваць. Галоўнае пашырыць сябе на максімальную плошчу. І таксама дзейнічае і Расія. І што вельмі важна, ведаеце, ось аб чым я падумаў, прачытаўшы гэты пераказ матэрыяла з Нью-Йорк Таймс, што праца ў гэтым накірунку ў Расіі ідзе дзесяцігоддзямі. Ні учора, ні пазаўчора яны гэта пачалі. Яны это робяць сістэмна, з часоў, напэўна, Савецкага Саюзу, з часоў Камінтэрна, так, калі ён быў в 1919 годзе быў заснаваны трэці інтэрнацыянал, ён жа Камінтэрн з цэнтрам у Маскве, все, ён як стаў цэнтрам антызаходніх сілаў па разбурэнні заходняй цэнтрам, канкрэтна цэнтрам па разбурэнні заходняй цывілізацыі, па яе заслабленні. Тады яны ўжо, дарэчы, хацелі не заслабіць, тады хацелі менавіта знішчыць. І нават, я вам скажу, мелі шэраг інструментаў для гэтага. Вось экспартавалі, тады яны гэта называлі сусветнай рэвалюцыяй. Это не важна, як не назаві, сусветнай рэвалюцыяй, камунізм, рускі мір. Сутнасць адна, то бок это неофеадальная мадэль адносінаў, аўтарытарная, антыдэмакратычная, антыліберальная. І яны гэтую працу вядуць, ведаеце, з перспектыўкай. То бок яны гуляюць доўгую, і нават мы пабачым, што нават калі Расія была максімальна заслабленая, гэта вось у перыяд Ельцына, так, 90-е гады, яны ўсё роўна працягвалі гэта рабіць. Яны не спыняліся, яны лазілі ў кожны канфлікт на Каўказе, ў кожны канфлікт на постсавецкія прасторы, паўсюль імкнуліся заслабіць нованароджаныя незалежныя дзяржавы і забяспечыць свае вайсковыя эканамічныя інтарэсы. І як 20-30 гадоў таму у них быў хоць які-ніякі план на гэты
конт, яны яго худа-бедна рэалізоўвалі. Так ён ёсць і сёння. І вось вам у пацверджанне, паглядзіце, калі ласка, значыцца, недавно был Петербургскі міжнародны эканамічны форум, да, які там Украіна добра падсвяціла. І там такія крамлёўскія ідэолагі Малафеев і Дугін прэзентавалі сваё бачанне будучыні. Вось паглядзіце. Гэта першы сцэнар. Ой, где? Чаму? Вось. Першы сцэнар будучыні, так? Як яны яе бачаць. Зараз я вам пракаментую, у сябе адчыню. На 36-й год яны бачаць ясный образ победы в идеологической войне на основе прогнозирования и проектирования. Присоединение Киева, Одессы, Харькова и т.д. Победа в идеологической борьбе, окончательное закрепление суверенного мировоззрения. Установление биполярности с сохранением оппозиционности, в которой Россия играет главную роль. То бок, прямым текстом говорить у вяртання до биполярного свету, где другий полюс это РФ. Распад ЕС, это их позитивный сценарий. Кризис американоцентричности, создание буферного полностью подконтрольного государства на территории Украины, либо присоединение Украины с Россией. И 2050 год, яны хочуць ни много ни мало лидерства в обеспечении мировой безопасности и справедливости. То бок переводжу з москальской мовы на нормальную, стать на место США. Полная многополярность, укрепление субъектности России. Формирование собственного макрорегиона в Евразии. Ну, то бок, разумеется, да, вот, як зараз такий макрорегіон є, це дві Америки, паўночная, паўднёвая, так ось яны хочуць свой у Евразии. Ну и все, дальше гибель империалистических планов стран Запада, это не хочу комментовать. Это добрый сценар. А зараз поглядите, як яны бачаць, у себе в голове сценар дрэнны. Зараз я вам открою это. А это дрэнный сценар, да, то бок на 36-й год поражение в СВО и противостояние с Западом яны бачуць можливым. Украина в НАТО, резкий рост угрозы госбезопасности и территориальной целостности, тенденция в сторону полной потери всех постсоветских государств, выжидательная позиция их по России, возникновение новых конфликтов в Южной Осетии, Приднестровье и сохранение регионального суверенитета в урезанном виде. То бок, ну, это приблизно то, что зараз, да, то есть Украина ідзе в НАТО, Россия терпіць паразу у СВО, все постсоветские державы амаль что ўжо сышлі з сферы влияния России, засталася, мусіць, Беларусь, а астатнія сыходзяць хто павольней, хто хутчэй, але ўсе верно это робяць. Ну и там на 2050 год яны расписывают катастрофичный сценарий с колонизацией России и переделом сферам мирового влияния. Ну, то бок, это той сценарий, я вам одразу скажу, каб не пераказваць вам его цалкам, так? Это той самый сценарий, до якога імкнуцца все прогрессивные сусветныя силы. То бок, гэта деколонизация России. То бок, тыя поневоленыя народы, якія жывуць на тэрыторыі РФ, мусяць здабыць свой суверэнітэт и стать полновартостными национальными державами. Только при этом раскладе можливая бяспека и мир у Европе и у Евразии. Ну, у Евразии не веду, там еще Китай застаецца, у Европе дык дакладна. Вось. То бок, бачыце, у іх ёсць стратэгічнае бачанне. Можа, оно какое-то бредовое, можа, ідэалагізаванае, неважно. Факт тым, што оно ёсць. Стратегічнае бачанне заслаблення Захада і далейшай экспансіі у тым накірунку. А ў Еўропы, ведаеце, сябры, здараецца ўражанне, што няма. Ці ёсць, оно вельмі моцна засакрэчанае, але праблема ў тым, што тут мы сутыкаемся з недахопам дэмакратыі. Змяняюцца ўрады, і ў кожнага ўраду крыху соваецца прыярытэт. Канешне, глобальна яны як бы ўсе за ўсё добрае, яны ўсе как бы за, акрамя некаторых, да, там правапапулістаў, все партыі там за Украіну, глобальна ўсе за еўрапейскія каштоўнасці, але вось
пакуль я не бачу вось гэтага глобальнага агульнаеўрапейскага стратэгічнага плана, не тое, што па супрацьстаянні Расіі, а я кажу па дэкаланізацыі Расіі, па нанесенні ім стратэгічнай паразы. А гэты план мусіць быць у Еўропу, ён мусіць быць адкрыты, выкладзены і прыступлена да ягонай рэалізацыі. Ну, понятна, гэта вельмі складана зрабіць, калі многія сёння ў Еўропе хочуць весці з Расіі бізнес as usual. То бок вярнуцца, купляць іхнюю нафту, купляць танны газ і ўсё, і гэтак далей. Канешне, гэтыя людзі не маюць вырашальнага голаса ў Еўропе, але яны ёсць, это лобі прарасійскае, оно існуе. Вось такая вось думка ў мяне. Вось, РФ выкарыстоўвае інструменты дэмакратыі, найперш свабоду слова, супраць самой дэмакратыі, прасоўвае сваю прапаганду пад відам свабоды слова і альтэрнатыўнай думкі. Вось, і іншымі рознымі чыннікамі спрабуе здзейсніць сваю вот эту стратэгічную мэту. Гэта разваліць НАТО і еўразвяз знутры. Хацелася б, каб і ў еўразвяза была дастаткова выразная, ясная, я б нават сказал, агрэсіўная пазіцыя ў дачыненні да Расіі, менавіта на доўгую перспектыву, стратэгічна. Ну што, сябры, зараз лежу чацік і пераходзім да Сабаленкі. Так, тата, прывітанне Мікола, прывітанне. Роу з кракадзіламі, здаровенька. Мара сусветны канцлагер зрабіць жах. Так, это Расія. Яны былі ўсю дарогу самі канцлагерам, зараз хочуць экспартаваць сваю мадэль кіравання на ўвесь свет. Ну, а для пачатку хаця б на Еўропу. Еўропа адкажа сваю заклапочанасць, на іншыя не спасобны. Ну, Еўропе розныя палітыкі, это кангломерат, гэта такое лапікавая коўдра, да? Ёсць такія палітыкі, як Сікорскі, Радзіслав Сікорскі, які там рэальна паліць напалмам, так? Ёсць, ну, кого яшчэ назваць там, той жа Борис Джонсон, які вось недавно быў прэм'ерам у Великабрытаніі, ёсць Эммануэль Макрон, які таксама можа дзейнічаць, а не толькі квакаць, як некаторыя палітыкі. Вось, ёсць моцныя праўкраінскія, праеўрапейскія палітыкі ў Еўропе, ну, а ёсць, на жаль, такие, которые, вось, як вы гаворыце, праяўляюць толькі сваю заклапочанасць. Так, не хапае Еўропе рашучасці і не хапае агрэсіўнасці ў дачыненні да Расіі. Я асабіста ў гэтым вельмі моцна перакананы. Вось, ну што, зараз 20 чалавек нас глядзіць, сябры, пераходзім зараз тады ўжо хутка да Сабаленкі. Я толькі прашу вас, хачу вам нагадаць, сябры, калі вам моя праца падабаецца, калі вы хочаце падтрымаць, каб наше слово чуло больш людзей, прыміце ў ёй удзел. Вось вам Patreon у версе, рабіцеся патронамі, хто за 5 еўра на месяц, хто за 10, самыя мінімальныя сумы ёсць, якія не удараць па карману, калі у вас ёсць такая мажлівасць, калі это вам самому самой не ва ўбытак, падтрымайце, рабіцеся патронамі, фарміруем пул людзей і рухаемся да адзінай мэты. Магутнага удару па рэжыму я вам не абяцаю сёння, заўтра, паслязаўтра, але маю працу вы бачыце, яна расце, маецца плён, беларусы чуюць мяне, нас, дзякуючы ў тым ліку падтрымкі тых людзей, якія ўжо сталіся маімі патронамі. Данаціць я магу і закупаць рэкламу, я змагу, спадзяюся, і стварыць каманду, каб людзям плаціць, каб яны выконвалі больш працу, мы маглі здымаць больш відэа, маглі б пашырацца на большую аўдыторыю, чуць і казаць, бо вы самі бачыце, што такую працу, не хачу хваліцца, на такую працу, як я, вельмі мала хто робіць. Я веду толькі аднаго блогера, які сістэматычна аўтарскія робіць стрымы на беларускай мове палітычныя. Вось, гэта... І тое, ён так робіць крышачку нерэгулярна, гэта Зміцерзух. Ну, ёсць яшчэ Гурневіч, але ён крочыць ад Радыё Свабода. А вось менавіта незалежных блогераў са сваім аўтарскім поглядам, аўтарскія аналітыкі, ну, толькі вось я і Зміцерзух. Таму, сябры, падсумоўваючы, можаце разавы данат зрабіць, усё ў апісанні пабачыце, можаце рабіцца патронамі, за што я вам буду вельмі удзячны. Арына Сабаленка. Што адбылося? Беларускую тэнісістку, адну з лепшых тэнісістак у свеце, Арыну Сабаленка, паставілі на вокладку часопіса Time.
аўтарытэтнага амерыканскага і ўзялі яе інтэрв'ю. Некаторыя беларускія дзеячы ў эміграцыі, якія чамусь сталі экспертамі за апошнія там 5 год, хаця да гэтага іх не было ні бачна, ні чутна, невядома было, што это за людзі. Яны напісалі у тым духу, што вось якая малайчына Арына Сабаленко, яна праславіла Беларусь, праслаўляе Беларусь, яна рэпрэзентуе Беларусь, маецца быць пазітыўным прыкладам для падлеткаў. І хаця яна не мажа БЧБ з цягам і не размаўляе па-беларуску, яна робіць для Беларусі вельмі шмат, ледзь не больш, чым вы там, умоўна кажучы, змагары там барацьбіты. Вось такая яна малайчына, і не трэба яе як бы крытыкаваць, тому што яна вельмі шмат робіць для Беларусі, праслаўляючы яе на міжнароднай арэне, сведчачы сваім тварам на вокладцы часопіса Times. Вельмі негатыўную рэакцыю сабраў гэты пост і тыя, хто яго падтрымаў у каментарах. А я вырашыў паразважаць на гэтую тэму, хаця это, канешне, гісторыя зараз з маленькай фейсбучнай бурбалцы, з бурбалкі беларускай, так, якую многія з вас, я думаю, і не адсочваюць, і не трэба, нічога там звышважнага няма для людзей, асабліва у которых бракуе часу. Я вырашыў паразважаць на гэты конт. Давайте адсочым увогуле, хто такая Арына Сабаленко ў плане ейнае стаўленне да палітыкі, да Беларусі, да таго, што ў нас адбывалася ў 2020 годзе. Я ў 2020 годзе я не меў часу сачыць ані за ейнымі выказваннямі, ні за тым, хто яна такая, што яна там напісала, каму напісала. Мне это было не цікава. Вось. А зараз, як сталася, што яна такая вось ужо важная асоба, і як яе рэфлексуюць у Фейсбуке, я патраціў крыху часу і адсачыў ейныя выказванні і эвалюцыю, калі можна так сказаць, ейных палітычных поглядаў. Хаця хутчэй гэта было б назваць лепей хістаннямі флюгера, а не эвалюцыяй. Значит, у жніўні 2020 года, калі, як вы, мусіць, памятаеце, быў такі калектыўны ўздым, калі ледзь не ўсе беларускія селебрыці выказалі падтрымку пратэстам альбо выказаліся супраць гвалту. Хто ў больш радыкальнай форме, хто менш радыкальны. Акрамя некаторых толькі, хто вельмі пабаяўся за свой статус, за сваю бяспеку, выказаліся аграмадная колькасць людзей раней да таго дэпалітызаваных. І вось у жніўні 20-м таксама і Сабаленко напісала пост. Цытата. «Я не могу поверить, что ўсё гэта адбываецца ў маёй мірнай роднай Беларусі», 13 жніўня пісала. «Я не могу спаць ужо 4-ю ноч. Я не могу глядзець на жорсткасць у адносінах да безабаронных людзей. Навошта, калі ласка, спыніце гвалт, трыклічніка. Беражыце сябе і сваіх блізкіх, мае дарагія беларусы». Напісана на эмоцыях, як падаецца, шчыра, правда? А ўжо ў кастрычніку 2020 года яна дае інтэрв'ю трыбуне сайту і разважае там пра касметыку. А ёй пішуць у каментарах, што ад яе чакаюць палітычнай пазіцыі і будь-якога іншага выказвання, а не пра касметыку. Вось што яна адказвае. «Сорамна за вас, у вашым узросце пора ўжо паразумнець». Ось я вывел гэты каментар скрын на экран. Ну нічога, і такіх зямля носіць. На жаль, это яна чалавеку, які запрасіў яе палітычнай пазіцыі па рэпрэсіях, адказвае, і такіх, как ты, земля носіць. Да? Бачыце, як цікава змянілася пазіцыя. Далей. Так, ага, это вось, так, я перепутал скрыны. Ну, а другі размова была такая. Вот это першы скрын, які я вам працытаваў, вось ён, пакінуў его так само тут. А другая размова, якая зараз на экране злева, была такая. Ей напісаў адзін з карыстальнікаў: «Ганьба, схадзі ў гэтым джерсі на Акрэсціна», ну, она пра джерсі там разважала ў інтэрв'ю. «Сапраўды, і такіх зямля носіць, спадзяюся, карма існуе». А яна яму адказала: «Вядома, існуе, таму ты ніхто». Ну, пасля чаго напісала эмацыйны пост у сябе ў інстаграме,
Я не буду зараз весь его цытаваць, там такая лухта, яна просто не вартая нашага эфірнага часу. Все, только маленький кавалак працытую. А ўсё, што вы пішаце, это яна звяртаецца да беларусаў, якія ад яе вымагаюць асуджэння гвалту і палітычнай пазіцыі. Усё, што вы пішаце, гэта ніякі не мір, гэта агрэсія, злосць і нянавісць. І ўсё таму, што вы не ўбачылі свой пункт гледжання або пост пра тое, што вы хацелі. І так, усе павінны мець права на сваё меркаванне. Глядзіце, як заклапацілася правам на меркаванне. Толькі яно караецца вамі. Вось і ўсё. Удумайцеся, она абвінавачвае беларусаў у тым, што яны караюць яе нібыта за ейнае меркаванне. То бок, калі людзей збіваюць, засоўваюць в іх дубінкі за іхняе меркаванне, Арына Сабаленко не абураецца. Калі людзям ламалі пальцы, ламалі рукі, ламалі ногі, калі людзей падвяргалі всіх мажлівым відам гвалту, прымушалі па 5-7 гадзін лежаць, не варушыўшыся, збівалі да сіневы просто, да того, што чалавек кусок мяса ператвараўся, гэта она не заўважыла. І гэта ўжо такое абурэнне ў яе не выклікала, а выклікала тое, што і напісалі негатыўныя каментары. Што ж вы мяне караеце за выказванне майго меркавання? Ай-яй-яй, вы, змагары, значыцца, парушаеце маю свабоду слова і маё права на меркаванне. Вы уяўляеце, якае просто трызненне і якія падвойныя стандарты ў чалавека. Вот такія вот агрэсіўныя, ай-яй-яй, агрэсія это плохо. Што ж вы, змагары БЧБшнікі, на меня агрэсіруеце? То, што змагароў БЧБшнікаў, умоўна кажучы, сотнямі збіваюць, калоцяць як резінавых і закідаюць на крэсцінах, гэта як бы яна абмінула сваёй увагы. Ну ладно, ідзем далей. Это быў кастрычнік 2020 года, калі памятаеце, яшчэ трывалі маршы і рэпрэсіі толькі набіралі абароты. Лістапад 20-го яна ўжо падпісвае ліст спартсменаў у падтрымку ўлады. Цытата з ліста, каб вы стыль просто разумелі. Открытые обращения участников некоторых незаконных псевдоспортивных структур, которые находятся за рубежом, на политические темы носят деструктивный характер и порочат спортивное и олимпийское движение. Ну, то бок, тады был такой период, подтягивали улады представников розных профессийных и социальных групп, каб яны написали коллективные листы у падтрымку улады, каб перабіць вось гэты вось эффект народнага ўздыму, так? Ну вось, она уже, бачыце, 2 месяцы прайшло. В жніўні яна кричала не як страшно, что это адбываецца ў маёй Беларусі, спыніце гвалт супраць безабаронных людзей, а в лістападзе яна ўжо ліст за Лукашэнку падтрымлівае. О, глядзі ты, хутка пераабулася. У 22-м годзе яна неаднаразова скардзілася, што, ну, пасля пачатку вайны, што сутыкнулася з хейтам і цкаваннем за то, што яна беларуска, што іншыя украінскія спартсменкі нават адмаўляліся паціскаць ей руку і нават прызнавала, што ёй былі думкі сысці з вялікага спорту. Ну, але не з-за гэтага, як вы маглі падумаць, а з-за таго, што вось яна вельмі шмат пачала рабіць у 22-м годзе памылак пры падачы мяча. Вось. Лета 23-го года і на прэс-канферэнцыі яна заяўляе, што калі яе спыталі пряма, ці падтрымліваеце вы Лукашэнку, яна адказала, увага, я не поддерживаю его прямо сейчас. Што б гэта не значыла. То бок прямо зараз я яго не падтрымліваю, ну выйду з спакою, пачну падтрымліваць. Ну а што? Завтра прачнуся і подумаю, што нет. А нет, а вот сейчас я все ж таки его поддерживаю. Ну і пра пытанне пра вайну, як вы ставіцеся да вайны, да расійскай агрэсіі, яна адказала, што ніхто з беларускіх і расійскіх спартсменаў не падтрымлівае вайну, што з'яўляецца хлуснёй. Ну і далей гаворыць, што вайна гэта кепска і яе трэба спыніць, але мы маленькія людзі, што мы можам, такой вось дыскурс пайшоў, гэта не ў нашых сілах, гэта вось вырашаюць палітыкі, ну карацей класіка, зразумелі, да? Чалавек зарабіў столькі грошаў, з'яўляецца аднім з ключавых спартсменаў сусветнага ўраўня свайго профілю, і мае 7,2 мільёна падписчикаў у Інстаграме і гаворыць: ой, а что я могу сделать? Ну, кто я такая, чтобы что-то тут против войны, движения какие-то предпринимать? Цікаво, правда, да? Ну и калі
Ужо зараз, вось в гэтым інтэрв'ю там, якое ўзялі там блізу тыдня таму, калі загаворка зашла пра Украіну, яна заявіла, што ніхто не падтрымлівае вайну, зноўку паўтарыла гэты свой тэзіс. Ну а калі спыталіся ўжо наўпрост які раз, ці падтрымлівае яна Лукашэнку, яна ўжо сказала, што не хоча аб гэтым гаварыць. То бок пазіцыю у яе была спачатку: не магу паверыць, што это адбываецца в Беларусі, спыніце гвалт. Потым падтрымка Лукашэнкі, яна з ім і на Новы год там бачылася, записывала сварот і падпісывала ліст у яго падтрымку. Потым у 23-м гаворы: я не падтрымліваю прямо зараз. А зараз она ўжо гаворыць: вообще не хочу об этом гаварыць. Ну, крыху, каб вы разумелі маштаб асобы, то бок зараз яна вядзе, у ёй все нормально, яна вядзе прыгожае жыццё, у ёй муж бразільскі бізнесовец, вельмі актыўная в соцсетках, 7,2 мільёна подписчикаў у інстаграме. Не хачу лічыць ейныя грошы, гэта ейныя грошы, зарабіла і няхай, але па заробках у тэнісе яна на другім месцы сярод Серены Вільямс. Паведамляецца, што за кар'еру яна зрабіла 50 мільёнаў долараў. Давайте себе зададим пытанне. Надвойчы мяняла сваю пазіцыю, мінімум двойчы. Дык што ў яе змянілася у кастрычніку 2020 года? Што яшчэ ў жніўні яна казала, што яна, ну калі не за пратэсты, то супраць гвалту, да? Абсалютна выразна, і мне падаецца, это шчыра было тады. А у кастрычніку яна ўжо піша з'едлівыя, абразлівыя каментары людзям. А ўжо ў лістападзе падпісвае ліст у падтрымку Лукашэнкі. А все просто, пратэсты падавілі. Няма упэўненасці, што займаць пропратэсную пазіцыю бяспечна. Як толькі гэта стала для яе вымагаць будь-якога рэсурсу, будь-якіх высілкаў, як толькі схнула самая масавая вайна, яна резка перакінулася на іншы бок. Пратэсты задушылі, і меркаванне яе змянілася. А што змянілася ў 23-м годзе? Калі 22 год я нідзе не знайшоў у яе асуджэння расійскай агрэсіі, а ўжо ў 23-м яны гавораць, што мы все проціў вайны. А пытанне ў тым, што, наколькі я змог высветліць, у 22 годзе яна пераехала ў ЗША, у Майамі, і зрабіла там сабе сталую трэніровачную базу. То бок на пастаянцы яна жыве там. І вядома, яна разумее, што калі яны не зойме хаця б самую памяркоўную, самую такую лайт антывайсковую пазіцыю, ёй могуць быць праблемы як з грамадскай думкай, гэтак і з уладамі. Ну, тут таксама цікавы момант, што яна выказала лаяльнасць да беларускай улады роўна столькі, колькі трэба. Судзячы па ейным апошнім прыездзе ў Мінск, вы памятаеце, там роўна месяц таму гэта было, у яе была цудоўная ахова, назвалі корт у школе ейным імём, сустракал яе старшыня, па-моему, Мінгарвыканкама ці аблвыканкама, не скажу дакладна. Прилетела на своем прайвет-джете и сустракали яе як гераиню в Беларуси. То вот эту фразу 23-го года «Лукашенко не поддерживаю прямо сейчас» ей не припомнили, альбо полічылі абсолютно дазвальнальнай у контексте астатніх ейных дзеянняў и того, что яна трымаецца падалей, як ей падаецца, ад палітыкі. Цікава, што адразу, я думаю, у вас адбудзецца, так бы мовіць, пераклічка, да, адгукнецца сітуацыя з Максам Каржом. Што ён, што яна хочуць захаваць і рэпутацыю, і матэрыяльны статус адначасова. То бок, яны разумеюць, што калі зараз яны пачнуць р'яна тапіць за ўладу, гэта будзе крынж, гэта будзе падзенне іхняй рэпутацыі і праблемы ў будучыні. Асабліва праблемы могуць напаткаць, калі все павернецца не вельмі добры для Расіі і беларускіх уладаў бок, што мы і назіраем зараз. І таму яны не могуць пачаць пряма ў адкрытую аблізваць улады. Таму яны выбіраюць сярэдні, якім падаецца шлях, не туды і не сюды, і прадстаўляюць адсутнасць пазіцыі таксама як пазіцыю. Заўважце, што ўвогуле ніхто з сапраўды папулярных таких у Беларусі і на постсавецкай прасторы артыстаў не топіць ярасна за ўладу. Ну, ладно, на постсавецкай прасторы, можліва, я загнуў, но з беларускіх, глядзіце, такіх,
хто быў бы рэальна папулярны сярод людзей па абодва бакі межы і ў эміграцыі і ў Беларусі, яны альбо пратэсна накірунку, так, это там той же Ляпіс, да прыкладу, Лявон Вольскі, альбо яны, вось як Макс Корж, спрабуюць увогуле унікаць гэтага пытання, увогуле унікаць палітычнага пытання. І за ўладу р'яна не топіць ніхто, бо разумеюць, што гэта для іх будзе вялікай іміджавай праблемай. Это добрая навіна ў тым, што ў Беларусі, насамрэч і ў Расіі ёсць вялікія, ну, в России, конечно, меньше, значна, але ў Беларусі ёсць вялікае кола людзей, і большасць дагэтуль не з'яўляецца лаялістамі, не з'яўляецца лаябацькамі. У Расіі, на жаль, большасць дагэтуль падтрымлівае Пуціна, але там таксама было заўсёды 15-20% сталых людзей, якія ненавідзяць гэты рэжым і сістэму, і за межамі Расіі таксама вялікая, вельмі антыпуцінская, антырасійская кам'юніці. Ось, трэба аддаць належнае. Вось. І таму яны імкнуцца вось гэты вострыя вуглы абыходзіць і не могуць не сказаць, што мы супраць вайны. Абавязкова гэты момант ім прыходзіцца акрэсліць, што Каржу ў сваёй песні, што Арыне Сабаленка, таму што інакш ім пралеціць як ад саміх беларусаў, гэтак і ад краінаў, дзе яны жывуць у выпадку Каржа, альбо выступаюць і па якіх ездзяць у выпадку Арыны Сабаленкі. Ну, а з погляду, я вот ставлю себе крыху на месца Сабаленкі на гэтых всех прэс-канферэнцыях, я разумею ейны дыскамфорт. Ёй вельмі незручна адказваць на это пытанне. Яна этого не хоча. З яйнага боку это выглядае как: ну что вы до меня причепились? Не хочу я знать никакой политики, никаких войн, никаких Лукашенок, диктаторов. Отстаньте от меня, дайте мне тратить свои мільёны. Ёй заўсёды неёмка, некамфортна, калі задаюць гэтае пытанне, бо у ей трэба прыходзіцца выдумляць пазіцыю там, дзе яе няма. Я наступаю на тонкі лёд. Слово скажи не так, слово скажи не сяк, адразу у тебе пачнуцца праблемы. Прытым справа у ейным выпадку не ў адсутнасці характару, што она такая бесхарактерная, невалевая, не можа выпрацаваць эту пазіцыю, а потому что, дарэчы, она там одной кампании пагражала бойкотом за то, калі ёй не повысить выплаты. То бок у яе ёсць, скажем так, характер, так? Яна можа сказаць сваё слово і можа себе праявіць. А ў ёй менавіта няма жадання займаць пазіцыю па этычных пытаннях. Таму што у яе вялікі брак эмпатыі, і яна не гатовая хоць чымсьці рызыкаваць дзеля свайго сумлення. Вот в гэтым розніца між такімі спартоўцамі, як Александра Герасіменя, Віталь Гуркоў, шэраг іншых, якія ахвяравалі сваёй кар'ерай, ахвяравалі сваім сацыяльным статусам у Беларусі дзеля свайго сумлення, таму што не маглі інакш. А знайшліся тыя, хто прыстасаваўся. Конечно, это абсолютная хлусня, калі яна гаворыць, а што я магу зрабіць, што я тут себя представляю. Ну, прабач, камон, ты могла бы быць вельмі моцным голасам, ты могла бы там са сваіх 50 мільёнаў хаця бы 500 тысяч на ЗСУ заданаціць, так? І гэта наблізіла бы вызваленне і Украіны, і у канчатковым выніку і Беларусі тваёй таксама, понимаете? І вельмі шкада, конечно, калі бачыш, як все мы нібыта як называем себе беларусамі, правда, належым дадзенай нацыі, але хтосьці з гэтай нацыі рызыкуе, ідзе ў турмы, свядома падвяргае сябе усялякім небяспекам дзеля таго, каб усім жылося лепей, бо не можа глядзець на свае вочы, не можа жыць спакойна ў краіне, у якой побач літаральна за сценкай у яго кагосьці б'юць, гвалцяць і саджаюць у турмы невінныя. Ну, Арына Сабаленка гаворыць, што я 4 ночі не магу спаць. Ну, а зараз, як бачыце, спіцца і нармальна. Арыне Сабаленка, хаця 800 чалавек па-ранейшаму сядзяць в Беларусі, катуюць па-ранейшаму в Беларусі. Можа, крыху меней, можа, не так на паказ гэта выставляць, але ўсё это ёсць. Але ўжо з сном яе сітуацыя стабілізавалася. І многія могуць мне сказаць, тыпу, ну вось я ўжо прадбачыў некаторую крытыку, ёсць людзі нават сярод нашых, скажем так,
патрыятычна настроеных беларусаў, якія любяць гэтую Сабаленко, яна малайчына, што вы на нее нападаеце, ёсць іх не шмат, але ёсць. Яны мне могуць сказаць, што вы да ее прычапіліся, яна вот нікому нічога не абавязана. Ну не хоча яна супраць Лукашэнкі выступаць, гэта ейная справа. Хто вы такія, щоб ад яе это вымагаць? Так, з пункту гледжання гэтай логікі, калі гэту логіку прымяніць, можна так падысці да пытання, але давайте зададзім пытанне сябе тады. Мы нацыя? Ці хто мы? Ці мы проста кангламерат людзей, дзе кожны сам за сябе? Дык чаму тады Арына Сабаленко, калі мы нацыя, звярнулася да нас, сказаўшы: дарагія беларусы, то бок у хвіліну, калі беларусы праяўляюць сябе як народ, як адзіны смелы, адважны, годны суб'ект, всем хочацца быць беларусамі. Тут уже все згадаюць, і нават Арына Сабаленко, і ўсе, што мы беларусы, беражыце сябе, не можна гвалтаваць там людзей, і гэтак далей. А як толькі, это называется дружба дружбай, да, табачок врозь, такая прымаўка, разумееце? А як толькі прыходзяць выпрабаванні за гэтую пазіцыю, іх мы ўжо спрабуем адпіхнуць. Калі яна назвала сябе беларускай, дык будь добрая з гэтым народам, з беларускім, несці і цяжар ягоны таксама, і пакуты ягоныя таксама. Ніхто не просіць ні ад яе, ні ад Макса Каржа сядаць у турму, ісці на барыкады, ці запісвацца ў полк Каліноўскага і пачынаць кіраваць дронам. Не трэба. Трэба толькі выказаць выразную пазіцыю. Я ўжо не кажу там, не ведаю, рэпосціць там Белсат ці Радыё Свабоду на сваіх старонках у сацыяльных сетках. А яе чытаю сотні тысячы беларусаў, я ўпэўнены. Яна магла бы дапамагчы гэтым. І не толькі там донатамі сваімі, але проста публічнай нават пазіцыі. Нават не трэба ні капейкі гэтых грошаў. Проста скажы, што ты за свабодныя выбары, што ты супраць катавання, што ты за свабоду палітзаключён. Это будзе так моцна. Но яна не хоча, таму што гэта для яе рызыкі. Яна ўжо не прыедзе тады ў Беларусь з такім всеагульным абажаннем, з такой помпай. Ёй не запросяць, ёй пачнуцца праблемы, дзесьці рахунак заблакуюць, дзесьці кватэру адбяруць, дзесьці яшчэ. Навошта ёй гэта? У яе ўсё клас. А то, што хтосьці пакутуе, так это ягоныя асабістыя праблемы. Тут она ўжо не беларуска. Калі ёй цікава і падабаецца, там яна беларуска. Калі трэба несці нейкія выдаткі за эту беларускасць і штосьці для Беларусі рабіць рызыкоўнае, там она ўжо гаворыць в той ці іншай форме: адстаньце ад мяне. Вось такая вось сітуацыя, сябры. Ну, прабачце, хай тады не скардзіцца на хейт. На хейт, што ёсць беларусы, у тым ліку такія, як я. Я ее не хейчу, але я кажу, што я лічу такую пазіцыю несумленнай, па-грамадзянскі, па-чалавечы безадказнай, цынічнай і эгоістычнай. Вось, паўтаруся, ніхто не патрабуе яе быць рэвалюцыянеркай. Выказаць пазіцыю і зрабіць хаця б мінімальную дапамогу дэмакратычнаму руху, каб не толькі ты магла зарабляць класна і ездзіць па міжнародным турнірам ад імя Беларусі, але і многія іншыя, хто зараз 500 тысяч беларусаў пазвальвалі за мяжу за палітычны пераслед, яны таксама хацелі б жыць у Беларусі і чагось дабівацца там. Каб гэта стала рэальнасцю, Беларусь мусіць быць вызваленая з гібриднай акупацыяй і ад Лукашэнкі. Вось так. Ну і высновы такія агульныя, метафізічныя, што мне прыйшло на розум, пакуль я рыхтаваў гэты стрым. У ключавы момант гісторыі часта такое здараецца, што прадстаўнікі эліт ставяць свой дабрабыт і сацыяльны статус вышэй за агульначалавечыя каштоўнасці і этыку, вышэй за сумленне. Яны абіраюць маўчаць, абы толькі не рызыкнуць сваім статусам. І ў 2020 годзе мы таксама гэта пабачылі. Што да Арыны Сабаленко, яна якраз адносіцца да кагорты такіх прадстаўнікоў эліт. Яна ўсё разумее, яна ўсё ведае пра катаванні, пра забойствы, пра тое, што адбываецца зараз в Беларусі, яна не можа не ведаць. Тое самае і Корж. Вось такая сітуацыя, да, будуць заўсёды на паваротах і такія людзі, якія стануць за праўду, за дабро, а ёсць тыя, хто стане за свае мільёны і за свой асабісты супакой. І другая выснова, што вельмі часта можна назіраць,
як зноў жа у такія асабліва ў крытычныя гістарычныя моманты, што масы могуць быць больш паслядоўнымі і прынцыповымі ў сваіх палітычных патрабаваннях, чым тыя, каго лічаць лідарамі думак. Возьмем Макса Коржа. Памятаеце гэтую беззубую заяву? Пацаны, остановитесь, фоток наделали, хорош, не надо там сутыкнення, ўсё астатняе. То же самае Сабаленко. А людзі тым часам працягвалі і выходзіць і змагацца, і садзіцца ў турмы, і выходзяць змагацца, садзіцца ў турмы. Інстынктыўна народ, які как бы лічыцца пазбаўлены больш суб'ектнасці, да, асабліва ў выпадку Беларусі, ён больш радыкальны у сэнсе паслядоўнасці і прынцыповасці, чым вось гэта так званыя эліты. Бо звычайна лічыцца, што палітычны імпульс на дзеянне перадаецца зверху ўніз. Нейкая знакамітасць сказала, вот это то, што я спачатку казаў пра Малдову. Памятаеце, гэта все метадолагі ў Крымле успрымаюць грамадства. Нейкі лідар думак наверху спусціў дырэктыву, указанне, палітычны імпульс, натхненне нейкае, і все, стада пабегла выконваць. А ў рэальнасці аказваецца роўна наадварот. Маса народу, якая раней да гэта была абезлічаная, яна цісне на лідараў думак, каб яны занялі выразную пазіцыю. Вось як бачыце, цікава бывае. Вось. І это тое самае, мне падаецца, адбылося з Сабаленкай менавіта ў жніўні. Яе даціснулі, плюс сітуацыя сама вымагала, но уже ў кастрычніку яна пабачыла, што вецер падзьмуў у іншы бок. Все, сябры, па гэтым пытанню ўсё, што я хацеў сказаць. Зараз паглядзім чацік. Ого-го, вы понаписывали. О, божечки мой. Я долго трындзеў. Выбачайце, зато я сказал все, что хотел. 29 человек нас глядзіць. Так, Катерина Катаки. Прывітанне з Киева. Пытанне, ці будзе будучы ўрад Беларусі што-небудзь рабіць з фактам удзелу Беларусі ў вайне з Украінай? Якое ваше меркаванне на гэты конт? Я думаю ўжо аб гэтым. Я думаю, нейкая форма рэпарацыі будзе адбывацца. Адназначна, мажліва, часткова яны могуць быць сімвалічныя, часткова яны могуць быць у выглядзе афіцыйных заяваў, прызнання чагосьці. Ну, а зрэшты, давайте паглядзім аб'ектыўна, да? Казаць, што мы зараз будзем удзельнічаць паўнавартасна нароўні з Расіяй у узнаўленні Украіны, ну, калі там пры умове, да, там свабодная Беларусь, все такое, і мы возьмем сябе нароўна кампенсацыю Украіне, это нереально, это всю Беларусь прыйдзецца прадаць, разумееце, там такія разбурэнні, такія маштабы, і я ўсё ж таки лічу, што з пункту гледжання справядлівасці абсалютная большасць беларусаў была, ёсць і застаецца супраць любога удзелу Беларусі ў гэтай вайне, нават большая частка ябацяк. Усё практычна балота. Ну, скажем так, не вызначыўшыся людзі, якія па-за палітыкай, не хочуць мець пазіцыю. Яны, не кажучы ўжо пра дэмакратычных беларусаў, яны ўсе супраць удзел. Расія зусім іншая сітуацыя. Расія якраз таки все былі заряжаны, все хацелі Киев за 3 дня і так далей. Таму, ну і плюс у Расіі быў свой у Беларусі быў свой 20-й год, у Расіі яго не было. Таму казаць пра роўную удзелу рэпарацыях не варта, але калі б я тэарэтычна заўтра стаў прэзідэнтам Беларусі і паднялося б гэтае пытанне, то я бы, канешне, зрабіў бы вельмі шэраг там важных сімвалічных нейкіх жэстаў, там і прызнанне там галадамору, да прыкладу, прызнанне расійскай агрэсіі, адправіць беларускіх спецыялістаў там на ўзнаўленне, на размініраванне на тое нашых МЧСнікаў і гэтак далей, гэтак далей. Ну не тое, што взяць і там кампенсаваць папалам нават з Расіі. Ну, я ж паўтаруся яшчэ раз, да по Беларусі прыйдзецца прадаць, а то і ўсё. Так, Борис, гэта быў брат Домрачавай, а не Сабаленко. Дзякую, што паправілі, я проста агаварыўся. Так, я памятаю, што это быў брат Домрачавай. Няўжо ў яе, тата пытаецца, няўжо ў яе, у Сабаленкі мала грошаў, што прыехала ў Беларусь, каб бізнес замуціць тутака? Ой, не ведаю, я не адсочваю ейныя бізнесы і не збіраюся, калі шчыра. Дарога, о, здароў, што я прапусціў? Ну, я думаю, ты ўжо своечасова падышоў, нічога не прапусціў. Дарога, дык, а не пасраць на Сабаленку? Ну, глобальна пофігу на Сабаленку, я згодзен, але паднялася ў нашай фейсбучнай бурбалцы невялічкая такая рябь па рабізна гэтая па паверхне нашай бурбалцы, так гэта назовем. І я вырашыў гэта
не сабаленцы ж справа, разумееш мяне, так? Я вырашыў гэта зрабіць нагодай пагаварыць аб нашых каштоўнасцях, аб нашых наратывах і адсачыць прычыны, бо мы такіх сабаленак яшчэ сустрэнем не адну і не дзве на нашым шляху, і як бы лічу важным гэта ўкладаць як бы маім дарагім гледачам, дзеліцца тым, што я зразумеў сам. Справа не ў сабаленцы. Так, Теодор Драйзер піша. Мікалай, добрый дзень. Як вы ставіцеся да спорту, які ёсць зараз, і той, колькі Лука туды ўкідвае? Наколькі я разумею, туды ўкідваць нейкія нерэальныя грошы. Скажу шчыра, сябры, у мяне стаўленне да прафесійнага спорту ўвогуле вельмі скептычнае. То бок, маім разуменні спорт, вось, ён мусіць быць як у старажытнай Грэцыі. Галоўнае не перамога, а ўдзел, здаровае спаборніцтва, па кайфу, па фану, не за грошы, а просто за павагу, за рэспект, вось гэты дух спаборніцтва сумленнага, дух самаўдасканалення, вось это вот все класна. А зараз то, што прафесійны спорт, ну это зусім не тое. Там вось гэтая просто фіксацыя на выніку, долі секунды, допінгі, стэроіды, каласальныя грошы ў гэта ўкідваюцца. Ператварылася ўсё ў вялікі бізнес. Мне гэты вайб увогуле не даспадобы. А што канкрэтна ў выпадку Беларусі, так я вам скажу, чаму ён вкідвае. Па-першае, Лукашенко ўспрымае Беларусь як свой асабісты калгас, якім ён валодае, і калі ў калгасе старшыня калгасу любіць, да прыкладу, на скакалцы скакаць, то у нас і даярка, і пастух, і механізатар, усе таксама будуць шторанак па 5 хвілін хаця б скакаць на скакалцы, бо інакш пазбавіць прэміі. Сутнасць такая, разумееце, што падабаецца мне, то мусіць падабацца ўсім. Ну, паглядзіце на тыя ж лядовыя дварцы, так? Гэта першы момант. Другі момант, ён успрымае ў умовах міжнароднай ізаляцыі, ён успрымае спорт як адну з немногіх мажлівасцяў высунуцца на міжнародную арэну, паказаць, што вось я таксама там, мой калгас таксама вось можа нейкія месцы займаць. То бок прасунуцца, вылезці з ізаляцыі, папросту кажучы. Вось таму яны такую увагу спорту удзяляюць. Так, дарэчы, ідзе пра Мірнага гаворка, Максіма Мірнага. Так, Дарога піша. Мне здаецца, лепш звяртаць увагу найперш на тых, хто не маўчыць і хто выказваецца ў падтрымку Беларусі. А тыя, каму насраць на Беларусь, ім імя легіён. Не бачу сэнсу канцэнтраваць увагу на іх. Ну, я ўжо адказаў. У нас не гаворка пра асобу Сабаленкі, а мы бярэм яе, праз яе проста высвечваем праблему як такую. Ну вось, сярод апазіцыі ёсць тыя, хто яе падтрымлівае. Напрыклад, Халезін. Вельмі дзіўна мне гэта чуць. Так. Сярод антыпуцінцаў овер дафіга імперцаў, а таму, што тут говно, што там насрана. Ну, трэба прызнаць, гэта праўда. Насамрэч, у іх вельмі моцна, нават у расійскіх лібералах, сядзіць імперскі менталітэт. І такіх сярод расійскіх апазіцыянерах прынцыповых антыімперцаў вельмі невялікі адсотак. Чаму? Таму што любы расійскі апазіцыянер разумее, што калі ён зойме прынцыповую антыімперскую пазіцыю, дэкаланізацыйную пазіцыю, за яго прагаласуе 0,5% расійцаў. У него не будзе ніякай падтрымкі, потому што расійскі народ імперскі народ, ім трэба той, хто можа ім даставіць веліч нацыі. І так будзе, пакуль у Расіі не адбудзецца нацыянальная катастрофа, ці пакуль яна не перайдзе пад знешняе кіраванне. Так, далей ідуць пералічэння людзей стрёмных, як на мой погляд, якія лічаць, што Сабаленкай трэба ганарыцца. Ну, я стараюся па мажлівасці абыходзіць прозвішча вось у этой апазіцыйнай міграцыйнай тусоўкі, таму што я вам сказаў, сябры, ужо неаднаразова ў сваіх інтэрв'ю, што я яшчэ калі сядзеў у турме, здагадваўся, што будзе маё вызваленне, я сабе даў асабістае абяцанне, што я па вызваленню не ўвяжуся ні в адзін эмігранцкі срач. Я ўжо ведаў, разумеў з шэрагу краін, што срач у гэтых процьма, што апазіцыя толькі робіць, што сварыцца між сабой, ідуць Фейсбук адзін аднаго гамном палюваюць. Таму, калі мне нават трэба кагосьці пакрытыкаваць, я па мажлівасці заўсёды нават прозвішчамі называю. Кажу, проста вось там такі чалавек. А так я не хачу называць іх не прозвішча, размываць это. Гэтыя людзі самі сядзяць в Фейсбуку, абражаюць мяне рознымі словамі, там пра мяне пішуць пасты, які я негоднік, ублюдак, там і вырадак, няхай пішуць.
Я пры іх публічна такого пісаць не буду. Я буду лепей размаўляць са сваімі любімымі падпісчыкамі, адказваць на іхнія пытанні і не траціць сваю энергію на негатыў. А людзі злыя, подлыя і крывадушныя, яны заўсёды сваё ў жыцці знойдуць, бо ёсць Господ Бог, які за гэтым сочыць. Так. Тэадор Драйзер, добра, а што рабіць з хакеістамі? Што рабіць? Па правілах свабоднага рынку? Калі ласка, ідзіце, шукайце прымянення сваім навыкам, едьце, выступайце за іншыя краіны, каго возьмуць. Ну, калі вы пра то маеце на ўвазе, што нам не патрэбна такая колькасць хакеістаў у Беларусі, ідзіце перавучвайцеся, як усе, нічога страшнага з вами не будзе, калі вы засвоіце прафесію ў айцішцы, хто пойдзе ў айцішку, хто ў ахову, хто ландшафтны дызайн, а хто трэнерам у спартовую школу. Калі ласка, сябры, круціцеся. Тэадор Драйзер, што рабіць з тымі спартоўцамі, хто падтрымлівае Лукоў? Ну, зноў жа, вы маеце на ўвазе зараз, а што мы з імі зробім? Ну, я лічу, што іх трэба ўносіць у санкцыйныя спіскі ў развязу, каб яны не ездзілі, як мінімум, тое, што мы на сённяшні можам зрабіць, каб яны не ездзілі ні на якія спаборніцтвы, не свяцілі там сваімі лычамі і не расказвалі, якія яны малайцы, які малайчына Лукашенка. Ну, гэта вось мінімум, які мы можам зрабіць. Можам ім пачасцей выказваць сваю пазіцыю ў каментарах у сацыяльных сетках, каб яны не забываліся, дзе яны, што яны, каб у іх не было псіхалагічнага камфортику, што яны жывуць ва ўтульным такім мірку, дзе все любяць Лукашенко, грошы сыпяцца з неба, ніякіх палітвязняў, ніякіх катаванняў, нічога ведаць не хачу. Ну, калі у вас ёсць жаданне і мажлівасць, давайце ім разбураць гэты утульны мірок у сацыяльных сетках хаця б. Так, чаму Сабаленко абавязаная нешта там рабіць, а Вася з ЗКТ не? Ха-ха, якое добрае пытанне. Таму што у Сабаленкі вялізны сімвалічны капітал і у яе больш мажлівасцяў. Рэч у тым, што абодва абавязаны рабіць. Абодва. Але любыя дзеянні Сабаленкі будуць мець нашмат большы плён, чым дзеянні Васі з МЗКТ. І я лічу, і это па-біблійнаму, па-хрысціянскаму таксама так, што каму шмат дадзена, з таго больш іспытаецца. Если ты Вася з МЗКТ, што тебе можна вымагаць? Ну, але калі ты дзякуючы працы сваіх настаўнікам, дзякуючы рэсурсам грамадства, дзякуючы рэсурсам дзяржавы, а дзяржава так грамадскія рэсурсы выкарыстоўвае, грошы, правильно, у нее ж сваіх няма, всему астатняму падняўся наверх, прыдбаў мільён падпісчыкаў ў Інстаграме, прыдбаў капітал, будь добры, выкарыстоўваць это на агульную карысць. Гэта твой маральны абавязак. І гэта, ў прынцыпе, сусветная парадыгма паўсюль. За тое самае спросіць, чаму Вася з МЗКТ не дае там $1000 ці нават $5 на дабрачыннасць. А Ілон Маск ці Білл Гейтс абавязаныя даваць. Так, яны абавязаны. Яны абавязаны на шмат большай ступені, чым Вася МЗКТ, потому што ў іх ёсць. Я так лічу, што калі ў цябе ёсць хоць які сацыяльны статус, сацыяльны рэсурс, гэта твой маральны абавязак перад грамадствам, перад Господам Богам, гэта выкарыстоўваць на карысць людзей. На карысць таго грамадства, якім ты вырас. Ну, калі хочаш, можаш на карысць іншых грамадстваў. Не еду дзецям у Афрыцы памагаць, неважна. Ну, але той, хто выбірае паміж свабодай і дабрабытам, не атрымае ні свабоду, ні дабрабыту. Гэта, па-мойму, Бенджамін Франклін. Вось, Бенджамін Франклін сказаў напрыканцы 18 стагоддзя. Той, хто прамяняў, гатовы аддаць всю сваю свабоду за невялічкі кавалачак бяспекі, не заслуговуе ані свабоды, ані бяспекі. Кацярына Катак. Я згодны наконт кампенсацыі, але я хутчэй пытаўся пра адухіленне падобнага будучыні. Ну, калі у нас будзе нармальны дэмакратычны ўрад, мы хуценька ўступім у ЕС і ў НАТО, то такое аўтаматычна будзе перадухілена ў будучыні. Дарога. Адзіная гарантыя на будучыню незалежная беларуская дэмакратычная Беларусь. Усё правильно, не дадаць, не адняць. Тэадор Драйзер. Хакеісты маюць дачыненне да падзей, звязаных з Ромай Бандарэнка. Ну, хакеісты, не ведаю, мажліва, я не шарю, я ніколі ў хакейным свеце не звяртаўся, но я думаю, тут не варта нам ужо хакеістаў вылучаць у асобную катэгорыю, як там хакеісты, як, не ведаю, як ВІЧ-інфікаваныя, ці як ЛГБТ-людзі, ці як людзі з інваліднасцю, да, то бок не трэба іх так уже амальгаму да іх прымяняць, если он там, не ведаю, у якіх-небудзь горках, ці ў якім-небудзь Брэсце,
катаецца на гэтых сваіх каньках іграе, это ж не значыць, што ён неяк датычны да злачыннай групоўкі агульна лукашэнкаўскіх хакеістаў. Насамрэч, вось гэтых людзей непасрэдна ўцягнутых, тых жа спартоўцаў у пралукашысцкую за ўсё вайну, іх адносна не шмат, іх невялікі адсотак, так? Поэтому трэба разбірацца індывідуальна. Не хакеісты, а канкрэтны чалавек, хакеіст ён ці бейсбаліст, ці танцор на лёдзе, неважна. Не нясе адказнасць за свае ўчынкі. Так, Дарога піша. Ну добра, вось у Саладухі таксама ёсць які-ніякі сімвалічны капітал. Дзе прэтэнзіі і заклікі да яго? Да былі ж прэтэнзіі і заклікі, і пісалі яму, і вымагалі ад яго. Понятна, ён заняў тую пазіцыю. У меня ёсць прэтэнзія да яго. Таксама. Што ён такі вось чалавек кепскі, што ён прыстасаванец, што яму ягонае ўсё статус дабрабыт важнейшы, чым тое, што у яго на ягоных жа вуліцах забівалі людзей по суседстве з ім, што праз дарогу з ім там гэта, вобразна кажучы, акрэсцена і турмы ўсё астатняе, дзе людзі сядзяць, што ў ягонай краіне такая жах адбываецца. У мяне ёсць да яго прэтэнзія. Генеральна у мяне прэтэнзіі да ўсіх. Мажліва, што да Забаленкі больш увагі ўдзяляюць, потому што яна, па-першае, ўсё ж таки выйшла на сусветную арэну, правда? Гэта не ўзровень Саладухі. І часопіс Тайм, гэта часопіс дэмакратычнай краіны, ужо патрабаванні, планка крыху іншая, правда? І пра другое, што ўсё ж таки ў свой час яна калі-нікалі падтрымала гэтыя пратэсты, назовем это так, і выказалася супраць гвалту, а потым дала заднюю. Таму вядома, да яе прэтэнзій будзе болей, правда, чым да таго, хто як Саладуха заўсёды, прабачце, дупу лізаў Лукашэнкі. Вось тебе адказ на твоё пытанне. Так. А Максім Мірны, нічога пра яго не ведаю. Не магу сказаць, я толькі ведаю это прозвішча з тэлевізара і ўсё. Вось не рабіце з мяне эксперта па спорце, калі ласка. Я ўвогуле ў гэтую тэму влез толькі дзякуючы таму, што рыхтаваўся да гэтага стрыма. Так, ну што, па пытаннях все, 31 чалавек глядзіць, сябры аграмадны, дзякуй, што завіталі. Вельмі прыемна, што вас сёння так сабралося шмат, што вы слухалі, задавалі цікавыя пытанні, у чаце была размова. Вось, я б хацеў, щоб так штораз было. А каб так штораз было, сябры, вельмі трэба, каб вы параілі мой канал сваім сябрам. Паставілі абавязкова лайк, калі гэтага дагэтуль не зрабілі. Скончыцца стрым, напішыце мне каментар, любы для прасоўвання канала. Кажуць YouTube, што мінімум 7 словаў трэба для гэтага. Ну і у каго ёсць жаданне, імпэт і вольная капейка, падтрымайце донатам, а лепш рабіцеся патронамі на Патрэоне. Яшчэ раз дзякую аграмадны ўсім, хто прыйшоў, за цікавую размову, за думкі, за тое, вось Валеру аграмадны дзякуй, асобна за тое, што так, уже апошняе пытанне ад Дарогі, я прапаную яго перанесці на наступны стрым, потому што пытанне класнае, я ўжо бачу сходу, але ўжо мы выходзім з таймінгу паціху і, акрамя таго, сядае у меня батарэя ў камеры. Сябры, яшчэ раз паўтаруся, дзякую аграмадны. Мы з вами можам усё. Давайте не канцэнтравацца, асабліва гэта датычна беларусаў у эміграцыі, на негатыве, на нейкіх сварках, на нейкай лухце другаснай, якая адцягвае нашу увагу, на гэтым лайне, которое льюць боты. Мы ёсць, нас большасць, мы добрыя, годныя, сумленныя людзі, і нас такіх заўсёды больш, нават калі ў моманце ў інтэрнэце так не падаецца, сябры. Мы ўсё абавязкова зможам. Мы абавязкова вернем нашу Беларусь, хто за яе межамі, тыя вернуцца самі туды, будзем жыць доўгую, шчаслівую, творчае жыццё ў нашай роднай краіне, выбудоўвайце, змагацца за яе і рэалізоўваць тое, што ў нас ёсць, тыя таленты, якія ў нас закладзеныя, і рабіць тое, што нам падабаецца. Канешне, нам да гэтага яшчэ належыць доўгі шлях прайсці, і гэты шлях не будзе простым, але я гляджу на тых людзей, якія мяне падтрымліваюць, якія прыходзяць да мяне ў чацік, месяцамі, гадамі нават адны і тыя ж людзі, я разумею, што упартасці нам, беларусам, не займаць. Таму яшчэ раз паўтаруся, у нас усё атрымаецца. Дзякуй вам вялікі, абняў усіх. Жыве Беларусь!